Шкло у прымі адборачны этап першага рэспубліканскага турніра па хакеі Міністэрства ўнутраных спраў. Сярод удзельнікаў спаборніцтва ўправлення ўнутраных спраў Магілёўскага аблвыканкама. Прыйсці і падтрымаць каманды можа кожны. Удзел у хакейным турніры прымуць каманды абласных падраздзяленняў ўнутраных спраў галоўнага ўпраўлення Мінскага гарвыканкама, а таксама выхаванцы спецыялізаванага ліцэя Міністэрства ўнутраных спраў. Для гасцей арганізатары рыхтуюць насычаную праграму. Акрамя хакейных матчаў, гледачы змогуць наведаць тэматычныя інтэрактыўныя пляцоўкі, а таксама паспрабаваць салдацкую кашу. Урачыстае адкрыццё турніра пройдзе 7 лютага у 12 гадзін на арэне Шклоўскага лядовага палацу спорту.